А есть, бадак, маленький человек у великом свете. А ці ведаеш ты, где ты живешь? Ну, вядома ж ведаю, напэўна, адкажаш ты, дома. Але что такое дом? Правильно, это кватэра, ці хата, где ты спишь, гуляешь, ясі, глядзіш телевизор. Там яшчэ жывуць твоя мама, тата, братики, сястрычкі. Там у цябе ёсць шмат цацак і кніжак. Але вось ты з татам і мамай паехаў у іншы горад ці вёску у госці. Значыць, твой дом не толькі твоя кватэра, але ўвесь Мінск, цэлы горад. А нехта жыве ў вёсцы, значыць, яго дом цэлая вёска. А цяпер паглядзі навокал. Бачыш, вунь той лес. Гэта твой лес. Таму што ты разам са сваімі татам і мамай можаш пайсці ў яго у грыбы ці ягады. Гэты лес і ўсіх тваіх сяброў, і Валеркі, і Наташкі, і Марынкі, і Сяргейкі. І рэчка, на якой ты дапамагаў старэйшаму брату лавіць рыбу, таксама агульная наша. А ўсё гэта і лес, і рэчка, і зямля, па якой ты ходзіш, і вёска, у якой жывуць твае бабуля і дзедуля. Усё гэта разам называецца адным словам – радзіма. У яе і імя ёсць. Беларусь – прыгожае імя, праўда? Ну а людзі, якія жывуць у Беларусі, гэта значыць мы з табой, называюцца беларусамі. На хлопчыка гаворыць беларус, а на дзяўчынку беларуска альбо беларусачка.